Мамунь. Добры вечар, сябры. О, прывітанне! А мы тут дзядулю Дабрадзея чакаем, таму што мы знайшлі старадаўні скарб. Во-во-во, глядзіце! Якая вялікая лыжка, пэўна, старадаўняя. Пакажам яе Дабрадзею, і ён дакладна раскажа, хто і калі ёй карыстаўся. А можа, дзядулечка аднясе нашу знаходку ў музей? І там падпішуць: гэтую старадаўнюю лыжку знайшлі Яна і Буслік. Здорово! Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Добры вечар, дзядулечка! А вы што, захварэлі? Ой, трошкі. Ай-яй-яй. Усю раніцу ў нашым двары парадак наводзіў, а сёння надвор'е халоднае, вецер моцны. Ой, дзядулечка Дабрадзей, вам, напэўна, сядзець цяжка. Не-не, нічога, нічога. О, трошкі адпачну і ўсё буду да вячэрняга чаю рыхтаваць. Што вы, што вы? Вы адпачывайце, грэйцеся, а мы з Буслікам усё зробім. Ага, мы ж самастойныя. А? Вось, трымайце падушачку пад спінку. Ой, дзякую. Ой, Вось і шалік на шыю павяжыце, калі ласка. Ой, дзякую, мае даражэнькія, мае, дзякую. Ой, О, вам, пэўна, цяжка гаварыць. Вы маўчыце, а мы будзем вас забаўляць. І лячыць. Дзякую, мае любыя. Мне прыемна, што вы так пра мяне клапоціцеся. Дзядулечка, дзядулечка, паглядзіце, паглядзіце, які мы скарб знайшлі. Такая Ой. даўніна. Вам спадабаецца. О, і праўда, рэч старадаўняя. І відаць, што з дрэва яе выразаў вельмі добры майстар. Дзядулечка, маўчыце, маўчыце, калі ласка. Буслік, нясі градуснік. А я пакуль вас паслухаю. Так, дыхайце. Мгм. Так, не дыхайце. Ну, як, доктар Яна, як там справы? Так, менш рухайцеся і больш адпачывайце. Трымайце градуснік. А мы вам канцэрт наладзім. О, будзем спяваць якую-небудзь выздараўляльную песню. Галоўнае, яна павінна быць вясёлай. Правільна. Слухай, А. можа, Мікіту? А, можна, давай. Тры, чатыры. На дудзе Мікіта грае, ды людзей ён забаўляе. Мікіта, Мікіта, так і гэтак Мікіта, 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 так і гэтак Мікіта. Дзядуль Дабрадзей, вам падабаецца? Ой, цудоўна спяваеце. Гучна. О, у мяне нават у вуху ўсё зазвінела. О, О, дзынь-дзынь-дзынь. Дзынь-дзынь-дзынь. Наша выздараўляльная песня дапамагае. А цяпер трэба Дабрадзею яшчэ і танец паказаць. Полечку трасуху. Давай, тры, чатыры. Ой, ты, полечка трасуха, не чужая нашая, абдымуха поскакуха, лепшае няма шака. Ой, ой. Дзядулечка, і вам таксама ўжо танцаваць хочацца. А давайце з намі. Хочацца. Але градуснік мне гаворыць, што са скокамі пачакаць трэба. Ой. Ад тэмпературы вельмі добра мёд О. і маліна дапамагаюць. Дзядулечка, зараз мы будзем Ой. вас салодкімі лекамі карміць. З'ядайце ўсё і адразу. А калі гэтыя з банкі скончацца, мы новыя прынясём. Праўда, Буслік? Ага, нам для вас нічога не шкада. Ой, дзякую, сябры мае. Я пачастуюся, але толькі адной маленькай лыжачкай. Адной маленькай так не пойдзе. Не пойдзе. Так хвароба ад вас доўга не адчэпіцца. А ў мяне ідэя. Бярыце вось гэтую вялізную лыжку, што А. мы знайшлі. Ага. Давайце, давайце. Адну лыжачку за Бусліка. Так, а другую за Яночку. Угу. І вы бярыце свае лыжачкі і прымайце салодкія лекі. Мы ж не хварэем, дзядулечка. Для прафілактыкі можна. Давайце, давайце, дапамагайце. А што, Буслік, ну бяры сваю лыжку. А можна мне малінавага варэння? Я яго вельмі люблю. Бяры, бяры. І яшчэ я вельмі карысныя лекі ўспомніў. Таксама якія-небудзь салодкія? Ну, салодкія, не салодкія, але вельмі цікавыя. Ой, ну што можа быць саладзейшым за варэнне і мядок? Цудоўная казка і добрыя словы яны таксама могуць вылечыць. О, праўда? Праверана часам. Часцей гаварыце адзін аднаму прыемныя словы і самі ўбачыце, настрой палепшыцца і хваробы адступяць. А казка? Добрая казка супакоіць і на добры лад настроіць. Тады нашымі лекамі зараз куфар можа быць. Так, куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у казку. Ну вось, а мне ўжо палягчэла. Добрыя дактары Яна і Буслік мне дапамаглі. І мы вельмі рады, што вы болей не хварэеце, дзядулечка. Дзякую вам, мае маленькія. Ну а зараз хуценька мыйце тварыкі, чысціце зубкі і бяжыце глядзець цікавыя сны. А мы хуценька. Ага. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.